Вітаем вас на тэлеканале Беларусь-3 навіны культуры. Сёння 1 красавіка. Віншуем усіх каталіцкіх вернікаў з велікоднымі ўрачыстасцямі. У бліжэйшыя 15 хвілін мы раскажам пра велікодны фестываль духоўнай музыкі «Златагорская ліра», які збярэ ў мінскім касцёле Найсвяцейшай Троіцы больш за 2 дзесяткі арганістаў. Зазірнем у брыльянтавы квартал бельгійскага Антверпена, пазнаёмімся з навінкамі музычнай індустрыі, а напрыканцы праграмы завітаем да сяброў канцэртнага аркестра Рэспубліканскай гімназіі каледжа. Пра гэтае і многае іншае далей у праграме. Заўтра ў Мінску распачнецца 14-й фестываль духоўнай музыкі «Златагорская ліра». Сёлета ў яго праграме адбудуцца канцэрты арганнай і харавой музыкі. Асобныя праграмы будуць прысвечаны выкананню на аўтэнтычных інструментах эпохі барока. Сярод удзельнікаў арганісты Пітер Кубіш з Германіі, Юлія Тамінін з Фінляндыі, камерныя хоры «Паліфоніка» і «Салют Арыс», фальклорны ансамбль украінскай песні і абраду «Ватра» і іншыя. Адкрыецца фестываль 2 красавіка канцэртам маладых арганістаў навучэнцаў арганнага класа першай дзіцячай музычнай школы горада Мінска. Уваход на ўсе канцэрты свабодны. Святочны канцэрт да Дня яднання Беларусі і Расіі адбудзецца 2 красавіка ў Палацы культуры Мінскага трактарнага завода. У праграме возьмуць удзел ансамбль казацкай песні «Маме нравится», ансамбль «Ігріца», прымадонна літоўскай эстрады «Берутта Петракітта» і іншыя. Дзяржаўны акадэмічны паўночны рускі народны хор з горада Архангельска прадставіць сваю канцэртную праграму «Прыязджайце да нас на поўнач» 3 красавіка на сцэне Палаца культуры «Маладзечна». Гэты калектыў па праву называюць «жамчужынай культуры рускай поўначы», што з нязменным поспехам выступае на расійскіх і сусветных канцэртных пляцоўках. У склад хору ўваходзяць харавыя і танцавальныя групы, а таксама аркестр рускіх народных інструментаў. Паўночная песенная традыцыя адрозніваецца строгасцю стылю і чысцінёй выканання. У хоры спяваюць толькі жанчыны, а мужчынскія галасы замененыя нізкімі груднымі галасамі. Таксама падчас канцэрта адбудуцца сольныя выступленні салістаў аркестра рускіх народных інструментаў, выканаўцаў на лыжках, ражку, гуслях і балалайцы. Міжнародны форум стваральнікаў родавых маёнткаў адбудзецца ў беларускай сталіцы 6-7 красавіка. У ім прымуць удзел навукоўцы, эканамісты, юрысты, актывісты руху стваральнікаў родавых маёнткаў з Беларусі, Украіны, Расіі і краін Прыбалтыкі. Удзельнікі абмяркуюць навуковыя, тэарэтычныя і практычныя ідэі развіцця родавых маёнткаў, удасканалення асяроддзя пражывання. Таксама ў межах форуму пройдзе міжнародная выстава дасягненняў родавых маёнткаў і пашыраны кірмаш народных промыслаў. Лепшыя удзельнікі будуць азначаны ганаровымі дыпломамі па намінацыях «Архітэктурнае і дызайнерскае рашэнне», «Укараненне інавацыйных тэхналогій за здаровы лад жыцця» і іншых. Міжнародная выстава-конкурс «Беларускі тыдзень мастацтва» пройдзе ў красавіку ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага, што ў беларускай сталіцы. У межах тыдня будуць адбывацца мерапрыемствы па 3 праграмах – выставачнай, конкурснай і адукацыйнай. Да 20 красавіка вядзецца прыём заявак на ўдзел у выставе-конкурсе і прадстаўленні сваіх твораў аўтарамі і арганізацыямі. Для лаўрэатаў прадугледжаны прызы і бонусы па размяшчэнні на выставах-конкурсах і ў галерэях Расіі, Еўропы і Азіі. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Бельгійскі горад Антверпен сусветна вядомы дзякуючы свайму брыльянтаваму кварталу. І, як спявала калісьці Марлін Манро, лепшыя сябры дзяўчат – гэта брыльянты. Чым можна здзівіць каханую і хто сёння задае моду на вырабы з гэтых камянёў, даведаемся з наступнага сюжэту. Ювелірная гісторыя брыльянтавага квартала Антверпена працягваецца ўжо 570 гадоў. Раён займае плошчу крыху больш за 2 квадратных кіламетры, але ў ім зарэгістравана больш за 1600 ювелірных кампаній. Тут прадаюць амаль 84% ўсіх неапрацаваных алмазаў свету і палову брыльянтаў. Сярод гатовых вырабаў звычайна папулярнымі становяцца тыя, якія з'яўляюцца на якой-небудзь сусветнай знакамітасці. Так, у лістападзе мінулага года прынц Гары падарыў сваёй нявесце пярсцёнак з 3 камянямі. Некаторыя кліенты ўжо пачалі заказваць падобныя. Такія падзеі заўсёды аказваюць вельмі вялікі ўплыў. Яны задаюць тон, натхняюць людзей, многія пачынаюць капіраваць пэўны стыль. Зрэшты, сёння заканадаўцы моды не толькі каралеўскія асобы. Гэта спявачкі, актрысы, папулярныя людзі ў сацыяльных сетках. Пры гэтым эксперты раяць не прытрымлівацца трэндаў усляпую, а заўсёды правяраць, ці ідзе гэта вам.
71-й міжнародны канскі кінафестываль адкрыецца толькі 8 мая, але вакол яго ўжо распачаўся шум. Так нядаўна стала вядома, што на чырвонай дарожцы ў Каннах сёлета нельга будзе рабіць селфі. Паводле слоў дырэктара фестывалю Цьерры Фрэмо, здымкі падчас мерапрыемства ствараюць недарэчны беспарадак. Таксама сёлета будуць адменены прэс-паказы фільмаў для журналістаў. Раней рэпарцёры маглі праглядзець фільм раніцай у дзень вячэрняй прэм'еры. А цяпер у падтрымку тэмы распавядзем, што яшчэ цікавага адбываецца гэтымі днямі ў свеце шоу-індустрыі. Гурт Snow Patrol выпусціў кліп на сінгл «Не саступай», які ўвойдзе ў іх 7-й альбом «Дзікасць». Рэліз пласцінкі запланаваны на 25 мая, а яе прадюсарам стаў Джакнеф Лі, які раней работаў з U2 і The Killers. Лідар гурта Гары Лайтбоді паведаміў, што гэтая песня была першапачаткова напісана пра яго сябра, які перажываў цяжкі час. Але пасля таго, як музыкант скончыў запіс, зразумеў, што яна на самай справе распавядае пра яго самога і яго спробах запісаць альбом на працягу 5 гадоў. Мэрылін Мэнсон выпусціў відэа на сінгл «Татуіраваны наадварот», экстравагантны, нават з улікам рэпутацыі шок-рокер. У галоўнай ролі музыкант зняў Кортні Лаў, якая ў халаце медсястры коціць бальнічную калыску з Мэнсоном па цьмяным калідоры. Тыповы пачатак фільма жахаў. Акрамя Кортні ў кліпе адзначылася Ліза Мары, дачка Элвіса Прэслі. Нагадаем, што песня ўвайшла ў апошні альбом Мэрыліна «Нябёсы ўверх дном». Амерыканскія інді-рокеры Imagine Dragons таксама не засталіся без свежага кліпа і прадставілі відэа на песню «Побач са мной», 12-хвілінную гісторыю пра памылкі, іх адкупленне і пра каханне. Яшчэ пасля выхаду песні крытыкі адзначылі, што гэта першая любоўная кампазіцыя гурта за ўсю іх дыскаграфію. Галоўная ідэя музычнага мініфільма «Прабачэнне можа заслужыць кожны, хто ўсведамляе свае памылкі». Мужчыну, які выпадкова здзейсніў забойства і чакае смяротнага пакарання, сыграў фронтмен Дэн Рэйнольдс, а каханую забойцу сыграла сапраўдная жонка музыканта, актрыса Эйжа Волкман. Прадюсарам роліка стаў кінарэжысёр Марк Пілінгтон, які больш вядомы па фільмах «Спадарожнікі» і «Чалавек-матылёк». Рэспубліканскі харэаграфічны конкурс адбудзецца 12-13 мая ў межах фестывальнага праекта «Звездачёт» у Магілёве. Заяўкі на конкурс прымаюцца да 29 красавіка па 9 накірунках: народны танец, сучасны, эстрадны, стрит-дэнс і іншыя. У ліку навінак спецыяльная ўзроставая намінацыя 25+, якая дазволіць выступіць бацькам і ўсім жадаючым старэйшага ўзросту. Запланаваны майстар-класы ад прафесіяналаў і шмат іншых сустрэч для знаёмства і абмену вопытам. У склад журы ўвайшлі лепшыя харэографы, пастаноўшчыкі нумароў для тэлепраектаў «Еўрабачання», «Славянскі базар», «Новая хваля» і іншых. Асаблівасць конкурсу ў тым, што юныя артысты будуць ацэньвацца з дапамогай адкрытага галасавання адразу пасля выступлення. У музеі кнігі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі гэтымі днямі працуе выстава «Беларускі буквар. 400 гадоў гісторыі» да юбілею першага ў свеце выдання пад гэтай назвай. Тут дэманструюцца знакамітыя буквары і азбукі 16-21 стагоддзяў, розныя па складзе, графіцы, мастацкім аздабленні, педагагічных прыёмах навучання, чытанню і пісьму. Тут кожны зможа адшукаць той самы буквар, з якога пачыналася школьная навука. Выстава дапоўнена старымі дзённікамі і сшыткамі, невядомымі сучасным школьнікам прыладамі для пісьма і іншымі артэфактамі школьнага жыцця. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага працуе фотавыстава «Позірк» германскага фотографа-выхадца з Беларусі Леа Тіма. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 40 работ, частка якіх прысвечана Парыжу. Для Леа Тіма гэта горад без турыстычнага ажыятажу, з павольнымі прагулкамі па вуліцах і завулках. Гэта вядомыя і невядомыя славутасці ў аб'ектыве нестандартнага мастака.
Каля 70 работ Александра Ісачова прадстаўлены на рэтраспектыўнай выставе «У забытых алтароў», якая працуе ў Мінску у мастацкай галерэі «Артель». Большасць твораў выкананы майстрам у складанай тэхніцы лесіроўкі, якая заключаецца ў нанясенні шматлікіх тонкіх, амаль празрыстых слаёў фарбаў адзін на аднаго. Дзякуючы гэтаму колер набывае неверагодную глыбіню, сакавітасць, а карціну можна ўбачыць практычна да дна. На выставе можна ўбачыць працы, створаныя мастаком на працягу апошніх 10 гадоў жыцця. Вечар да 20годдзя творчага супрацоўніцтва канцэртнага аркестра рэспубліканскай гімназіі каледжа і французскіх музыкантаў віяланчэліста Жерома Перно і піяніста Жерома Дюкро адбудзецца 2 красавіка ў вялікай зале Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Напярэдадні канцэрта мы сустрэліся з салістам аркестра віяланчэлістам Михаилом Радунским. Здравствуйте, Михаил. Встречаемся с вами накануне мероприятия, посвященного юбилею творческого сотрудничества концертного оркестра Республиканской гимназии колледжа с музыкантами Франции. Вы недавно вернулись из зарубежной поездки. Скажите, насколько опыт, приобретенный от выступления перед зарубежной публикой, применим в Беларуси? Профессия музыканта и любая творческая профессия достаточно многогранна. Существует момент общения и приобретения нового опыта, поскольку для любого музыканта очень важно сотрудничать с разными музыкантами. И школы, и культуры в разных странах, они очень сильно отличаются. В том числе белорусская школа, допустим, от французской или английской или немецкой. Музыкант должен набираться опыта. Знаю, что на фестивале камерной музыки в Бельгии вы выступаете в качестве педагога. Уверенно чувствуете себя в этой роли? Да, мне очень нравится. Дело в том, что я езжу на этот фестиваль уже больше 10 лет, и вначале я ездил туда как студент. После этого произошел момент, когда я вдруг из студента превратился уже в педагога. Это сложно, поскольку фестиваль международный, и там встречаются люди из абсолютно разных культур и разных стран, из Америки, из Индии, из Болгарии. Каждому нужно найти подход свой. Это очень сложно, но мне это очень нравится. Вернемся к 20-летию творческого сотрудничества оркестра с французскими музыкантами. Какие его результаты важны лично для вас? Жером Перно приедет с Жеромом Дюкро. Это потрясающий французский пианист, который играет с выдающимися мировыми музыкантами. Последний раз они вместе играли 5 лет назад. Они приезжали сюда на концерт, посвященный юбилею Владимира Павловича Перлина. И наконец-то белорусская публика сможет услышать их вдвоем, поскольку это большая редкость. Я с Жеромами познакомился в глубоком детстве. Огромная заслуга этого сотрудничества моего учителя Владимира Павловича Перлина. И эта дружба происходит до сих пор. И происходили моменты, когда он нас приглашал на свои фестивали во Францию. И когда он приезжал сюда и давал нам абсолютно бесплатно уроки и мастер-классы. Это замечательно. Это величайший педагог и музыкант. И не случайно Владимир Павлович отправляет своих учеников учиться туда, к нему во Францию. Михаил, в завтрашнем концерте на сцене Белгосфилармонии солирует виолончель. И скорее будет такой большой гала-концерт, поскольку программа будет сюрпризная, потому что Жерома, когда приезжает, это праздник. Будут участвовать еще наши знаменитые виолончелисты Иван Коризна и Георгий Онищенко, который сейчас живет в Валенсии. Они специально приедут на этот концерт. Спасибо, Михаил, и до встречи на юбилейном концерте. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!